Смотри в том. Ну что, прочитай, а? Евангелие, да, снимай.
Идемте уже, все свободны.
Дорогие браты и сестры, у часе сённяшняй святой мши мы переживаем момент великой радости и ласки. Наш брат Сергей вось-вось прыме дар святарства. Адказваючы на заклік Пана, ён цалкам аддае сябе Богу і касцёлу, каб быць жывым знакам любові Хрыста ў свеце. Службовае святарства з'яўляецца паглыбленнем першай хроснай кансакрацыі. Святарства – гэта не прывілей, але служэнне. Гэта дар жыцця, якое становіцца хлебам, ламаным для братоў, словам суцяшэння для тых, хто церпіць, знакам надзеі для тых, хто шукае святло. Праз ускладанне рук і малітву пасвячэння брат Сергей стане падобным да Хрыста, добрага пастара, пакліканага абвяшчаць Евангелія, здзяйсняць святыя таямніцы і весці народу Божы з пакорным і шчодрым сэрцам. Будзем дзякаваць Пану за гэты дар, які сёння атрымлівае яго касцёл, і суправаджаць брата Сергея нашай малітвай, каб яго святарскае жыццё заўсёды было поўнае вернасці, радасці і любові.
Отця і Сина і Духа Святого. Супокой вам. Христос воскрос! У гэтыя дні, сёння чарговы сёмы дзень, калі мы святкуем падзею Христовага ўваскрашэння. Сёлетні год выключны, юбілейны, у якім хрысціяне ўсяго свету гэтую падзею перамогі Хрыста азначаюць разам. Таксама сёлетняе святкаванне пасхальнае мае асаблівыя фарбы, таму што сёння дзень, у якім мы развітваемся таксама з папам Францішкам. Мне давялося толькі два разы з ім сустракацца, і мне здаецца, што для аргенцінца Беларусь невядомая, далёкая, загадкавая была жывой часткай ягонага сэрца. Сардэчна хачу у сённяшні дзень прыгадаць тое, што мы разважалі асаблівым чынам у Вялікі чацвер, таямніцу Эўхарыстыі. І гэтая Эўхарыстыя магчыма, дзякуючы адвазе і ласцы, якія ідуць за голасам паклікання, каб выбіраць святарства. І таму рады, што мы сёння тут збіраемся разам, каб быць сведкамі таго, як Бог у сучасным свеце дзейнічае праз тое, што кліча чарговых адносна маладых людзей да святарства. Сардэчна хачу прывітаць сярод нас у першую чаргу арцыбіскупа Тадэуша Кандрусевіча. Можна пакляскаць. Мяркую, што для касцёла ў Беларусі ён з'яўляецца не толькі чалавекам, который ствараў гэты касцёл, але ён быў сведкам шматлікіх падзеяў, якія прывялі да таго, што сённяшні касцёл адрозніваецца ад таго, які ён застаў як першы біскуп Беларусі ўжо больш 30 гадоў таму назад. Уладыка, дзякуй за тое, што вы заўсёды спадарожнічаеце развіццё тага касцёла, нават калі маеце права ўжо адпачываць. Тым не менш вы клапоціцеся, пішаце, падарожнічаеце, удзяляеце сакраментаў і застаецеся блізка людзьмі, блізка да людзей. Хачу таксама прывітаць сярод нас ксяндза каноніка, прэлата, дзекана Маладзечынскага. Думаю, што ў ягонай галаве, памяці і працы ягоных рук таксама значная частка гісторыі касцёла ў Беларусі і таксама ў Маладзечна. Вельмі сардэчна вітаю, безумоўна, брата Сяргея. Думаю, што для большасці вас вядомага, который сёння з'яўляецца сведкам таго, што прымае служэнне святарскае, прымае святарства ў ступені прэзбітара. Сардэчна вітаю таксама бацькоў Александра і Марыну і таксама братоў Андрэя і Антона. Дзякуй вам за вашу адвагу, за ваш вопыт і за тое, чым дзеліцеся з намі. Сардэчна вітаю ўсіх святароў дэцызіяльных альбо з іншых ордэнаў, таксама калі тут ёсць. Сардэчна вітаю усіх кансакраваных асоб. Бачу амаль што цэлую лаўку сясцёр. Дзякуй за вашу прысутнасць. Дзякуй таксама студэнтам вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні. Я думаю, што тое, што мы разам, гэта таксама сведчанне таго, што мы жывём у адным касцёле і бачым таксама не толькі ягонае мінулае, але таксама можам бачыць ягоную будучыню. Сардэчна вітаю маіх братоў-капуцынаў. В pierwszej kolejności serdecznie pozdrawiam braci z Polski za obecność i za szczególnie służenie w tej Eucharystii. Anche di cuore, benvenuto nostri fratelli d'Italia. Вітаю вас усіх, любы Божий народ. Падчас гэтай Eucharystii мы будем сведкамі вялікіх Божых падзей, будем молиться за брата Сергея. А таксама падчас гэтай Eucharystii брат Андрей Жылевич, гвардыян, будзе маліцца ў інтэнцыі пра ней прынятай святой памяці Ванды, 30-й дзень пасля смерці, а брат Пробашч
у Владислава Минько, а в здоровье для Владимира. Глубоко поважаемые браты, святари, консекрованные особи, батьки і близькі діякона брата Сергія Гусара, які під час гэтай Евхаристії тримає сакрамент посвячення, так само всі присутні тут, у гэтым касцёле. Сердечно вітаю усіх вас під час пасхальної октави, коли ми прославляємо у воскреслого Єзуса. Вітаю в день, коли білоруська кустодія братов капуцинов разом з ёю і білоруський костёл атрымліваюць нового святара. Вітаю семінаристів Гродзенської духовної семінарії, які разом з нами будуть розділяти радость целебрації сакраменту посвячення і таким чином рихтуватися до дня, коли біскуп складе на їх свої руки. Я вельми радий тому, що вони сьогодні є. Завжди вспоминаю эту семінарію, коли в складані часи ще Совєтського Союзу у 1990 році заснував эту семінарію, з стіни якої вже вийшло більше за 200 семінаристів. Що було б, коли б не було б этой семінарії? Який був би наш костел? Это великая Божья ласка, и дякую Богу, что это кузня духовных кадров дейничает далей. Своими думками мы теперь однаемся с удельниками литургии похования Папы Францишка в Риме. У Дом Небесного Отца дійшов так потрібний сучасному костьолу пастирський реформатор. На протягу всього його понтифікату, і він просив молитися у його інтенції. У наших молитвах доручим його душу Божої милосердності. У минулую неділю з балкону базиліки Святого Петра у Римі під час традиційного звороту «Урбі ет Орбі» городу і світу, і він повіншував християн і людей доброї волі словами «Фрателлі e sorelle, buona Pasqua!» Брати і сестри, щасливої Пасхи! Нехай, дякуючи нашим молитвам, милосердний Бог прийме його Україну вічної і щасливої Пасхи, кабатуль, і Он нам благословив. В этой інтенції тепер помолимося 3 рази. Вітай, Марія, повна ласки. Serdecznie witam i pozdrawiam gości z Polski, kursowych przyjaciół diakona Sergiusza, który podczas tej mszy świętej otrzyma sakrament święcy. Jest to wielki dzień, jak dla białoruskiej kustodii zakonu kapucynów, tak i w kościele białoruskim, bo na jego wielkie żniwo przychodzi nowy robotnik. Dziękuję za waszą obecność i modlitwy w intencji waszego brata w tak szczególnym dla niego dniu. Jest to wymowny znak solidarności i międzynarodowości wspólnoty zakonnej braci kapucynów. Niech Bóg wam błogosławi, a święty Franciszek opiekuje się. Cari fratelli cappuccini provenienti dall'Italia, vi saluto di cuore nella terra bielorussa, che dopo 3 generazioni delle persecuzioni e della fede sta vivendo una rinascita spirituale, anche grazie del servizio dei frati cappuccini. Ringrazio per la vostra presenza, che è un segno della solidarietà e internazionalità dell'Ordine dei Cappuccini. Vi auguro una buona permanenza in Bielorussia, benedizione di Dio e protezione del vostro fondatore San Francesco.
А теперь, дорогие браты и сестры, будем шкодовать за наши грехи, как мы могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, відпустивши нам грехи, приведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі спокій, людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Славим Божа, Владару небесный, Божа Отче всемогутный, Отец Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, я Тебя вечно себе грехи свету. Смилуйся над нами, я Тебя вечно себе грехи свету. Прими моление наше, яки сядешь праворучайся. Смилуйся над нами, о только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым ухваляется. Аминь. Вся. Пане наш Боже, Ты просвятаров их служение керуешь Твоим народом, да поможи этому диакону Твоего костела, якого Ты сегодня робишь удельником святарского служения, завсёды исполнять гэты обовязок згодно с Твоею волею, каб своей послугою и життем у Христе помножал он Твою славу. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Єремія. Скіраваў да мяне пан слова, кажучы: раней, чым сфармаваў цябе на Вавилоне, я пазнаў цябе, і раней, чым ты выйшаў з улоня, я асвяціў цябе, устанавіў цябе пророкам да народаў. І адказаў я: о пане Божа, я не умею гаварыць, бо я яшчэ дзіця. Але пан сказаў мне: не кажы я дзіця, бо да ўсіх, да каго я пашлю цябе, пойдзеш, і ўсё, што загадаю цябе, скажаш. Не бойся іх, бо я з табою, каб радаваць цябе, сказаў пан. І выцягнуў пан руку сваю, і дакрануўся да вуснах маіх, і сказаў мне пан: вось я ўклаў словы мае у вусны твае. Гэта слово Божае.
спокойных безім'яйних. Ён душу мою поживляє. Он пастырь мой, не буду мець нястачы. Накіровуй мяне на сцежкі справядлівасці дзеля імя свайго. Калі нават пайду далінай смяротнага ценню, не буду баяцца зла, бо ты са мною. Твоё жазло і твой посах мяне суцяшаюць. Он пастырь мой, не буду мець нястачы. Ты стол для мяне накрываеш на вачах моих ворогаў, намашчваеш галаву мою алеем, келіх мой перапоўнены. Он пастырь мой, не буду мець нястачы. Сапраўды дабрыня і міласэрнасць твоя будуць са мною ва ўсе дні жыцця майго, і пасялюся я у доме Пана на доўгія дні. Он пастырь мой, не буду мець нястачы. Чытанне паслання святога апостола Павла да рымлянаў. Браты, як у адным целе маем шмат частак, і не ўсе члены выконваюць тыя самыя функцыі, так і мы, многія, складаем адно цела ў Хрысце, а паасобку адзін да аднога члены. А паводле дадзенай ласкі маем розныя дары. Калі дар прароцтва, павінны пророцтваць згодна з верою, калі служэнне служыць, калі настаўніцтва навучаць, калі заахваршаванне заахваршваць, калі размеркаванне раздаваць у прастаце, калі кіраванне кіраваць старанна, калі міласэрнасць, то павінны чыніць гэта з радасцю. Гэта слова Божае. Радостное свято, пасхальная хвяры, верные приносят прославлення дары. Откупил овечок Христос наш безвинный, поєднав зайцом нас, змив грахи провинный. У бої великим смерть життя сустрела, хоть помер усё ж ён благодарить смело. Откажи, Мария, что бачила в дорозе, у воскрес живий ён, годі быть тревозе. Гэтаму анёлы сведками там стали, толькі полотно ды вопратки лежали. У воскрес же Христос, Бог мой и надея, местом же споткання
будзе Галілея, сапраўды воскрос ён, гэта цуд праўдзівы, смерці пераможца, будь жа літасцівы. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я добрый пастыр, кажа Пан, і ведаю овечак моих, а мои ведают мяне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Яна. У той час Єзус сказав: «Я добрий пастир. Добрий пастир аддає життя своє за овечок. А найміт і не пастир, якому не належать овечки, коли бачить, що приходить вовк, кидає овечок і утякає, а вовк хапає і розганяє їх. Утякає, бо ён найміт, і не клопотиться про овечок. Я добрий пастир, і ведаю своїх, а моє ведають мяне, як мяне ведае Айцец, і я ведаю Айца. І жыццё сваё аддаю за овечак. Ёсць у мяне і іншыя овечкі, якія не з гэтага двара. І гэтых мне трэба прывесці, і яны будуць слухаць голас мой, і будзе адзін статак і адзін пастыр». Гэта слова Пана. Нехай падыдзе той, хто будзе прымаць пасвячэнне ў прэзбітэры. Достойный Ойче, Маці і Святы Касцёл просіць пасвяціць гэтага нашага брата у прэзбітары. Ці перакананы ты, што ён годны гэтага? Паводле апытання вернікаў і меркавання адказных за падрыхтоўку кандыдата сведчу, што ён прызнаны годным гэтага.
З дапамогою Пана Бога і спаўцы нашага Jesуса Христа выбіраем гэтага нашага брата ў стан прэзбітараў. Дякуем Пану Богу. Глибоко поважані брати і сестри, посвячення нового святара відбувається у вігілі урочистості Божої милосердності, яку ми будемо відзначати завтра. І це посвячення – це ще один знак Божої милосердності у наш час секуляризму, морального релятивізму і духовної обияковості, коли люди все частіше живуть так, як биться Бога нема, як биться Бог не існує. У ситуації, коли відбувається мутація християнських принципів, як повітря, потрібні ті, хто буде з моцею навчати людей правдам віри, през целебрацію сакраментів, освячати їх і у служенні їм буде керувати іми. Це означає, що потрібні святарі, без яких, як каже Папа Бенедикт XVI, Костюл не зможе виконати свою місію сакраменту повсюдного збавлення. Брат Сергій з'являється законником капуцином, і тому у своє святарське служення буде уносити так само так потрібний у наш час Дух Святого Францишка і харизму свого монашського ордена. Пастир мой, ні в чим не буду мати нестачі. Гэта рефрен респонсарійного псалма сьогоднішньої Евхаристії вельми добре передає головну думку святарських посвяченнів. У Євангелії, як ми почули, Єсус називає себе добрим пастиром. Пастиром, який віддає своє життя за довірених йому овечок. Тут мова йде про святара, які клопотяться про духовний стан вірників і їх духовне кормлення. Ще 3 десятигоддзі тому ми навіть не могли марити об тим, що на нашій землі будуть здійснятися святарські посвячення. Коли помирав святар, то люди задавали питання, а хто його замінить? Потрібні були ті, хто поведе людей на паші Божого Слова, паші Евхаристії і паші інших сакраментів. Але Бог ще раз показав, що Він володар історії, що Він вміє писати просто на закручистих її лініях, що Він ставить апошню кропку над «і». Сьогодні ми зібралися в костьолі Святого Пія, в парафії Святого Казіміра у Молодечна, каб закликать Святого Духа на діакона Сергея. У літургії посвячення ми почули заклик до кандидата вийти наперед і перед біскупом і Божим народом взяти на себе особисті святарські обов'язательства. Це не що інше, як презентація кандидата, якого Маті Костьол кличе до спеціальної місії бути альтер Христос. Це означає бути другим Христом. Таким чином, Костьол признає, що покликання до святарства походить від Христа, не від Його, не від мене, не від когось іншого, але від Ісуса Христа. Він кличе. Однак допуск до прийняття сакраменту посвячення відбувається при уділі як керівництва семінарії і монашського ордена, так само і Божого народу. І це логічно, бо святар, як каже автор послання до Габреїв, з людей взятий і для людей призначений у справах Божих. Святарське і законне покликання бере свій початок у сім'ї і розвивається у християнській супольності. Сьогодні ми дякуємо Богу за ті шматлікі дари, які брат Сергій отримав у йой. Це передусім віра і виховання у духу любові Бога і ближнього. У йой він почув покликання до монашського життя і святарства. У йой разом з пророком Ісаєм на його відказав: «Вось я, пане, пошли мене». Покликання до святарства не виключає супольності віри, але одночасово не дає ніяких привілеїв у йой. Служення святара знаходиться у йой і для її. Святар покликаний до особливої форми духовного керівництва Божим народом, але натхнення і поглиблення своєї віри з Божою допомогою він отримує з життя тих, кому служить. У той сам час святарське служення
гэта не прызначэнне супольнасці, бо яно паходзіць ад самога Бога. Святар з'яўляецца дэлегатам супольнасці, святарскае служэнне. Святар не з'яўляецца дэлегатам супольнасці. І святарскае служэнне гэта не самапрызначэнне. Святарства гэта пакліканне служыць людзям, якое дае Jesús Христос. Праз святарскае пасведчанне кандыдат атрымлівае ад Jesúса Христа моц дзейнічаць ін персона Христі, як вучыць другі Ватыканскі сабор. Гэта азначае ад імя Jesúса Христа у яго асобе, што павінна праяўляцца у абвяшчэнні Божага Слова, якое заўсёды дзейснае, якое заўсёды актуальнае, якое можа змяніць чалавека, у цэлебрацыі сакраментаў, перадусім у Еўхарыстыі, і таксама у служэнні Божаму народу. Такім чынам, святар пакліканы атасаемляцца з Христом, каб быць яго слугой у аднаўленні яго жыццядайнай ахвяры. Служэнне ў асобе Христа азначае, што святар не можа ставіць сябе ці сваю асабістую думку ў цэнтр свайго служэння. І ён павінен быць знакам, які вядзе людзей не да сябе, але да Христа. Без гэтага яго служэнне не прынясе пажаданага плёну. Святар пакліканы быць добрым пастырам не толькі таму, што з'яўляецца лідарам ці экспертам у пастырскіх стратэгіях, альбо цешыцца папулярнасцю сярод людзей, але таму, што ў сваім жыцці адлюстроўвае вобраз добрага пастыра, якім з'яўляецца Jesús Христос. Святар гэта пастыр і настаўнік. Ён пакліканы абвяшчаць добрую навіну не толькі словам, але таксама і прыкладам свайго жыцця. Абрад пасвячэння настаўляе пасвячаемага наступнымі словамі: «Усведамляй, што будзеш чыніць, наследуй тое, што будзеш здзейсняць, і жыццё сваё прыпадабняй да таямніцы крыжа Пана. Абвяшчай усім Божае Слово, якое сам з радасцю прыняў. Разважай над законам Божым, веру тое, што прачытаеш, навучай таму, у што паверыш, і выконвай тое, чаму будзеш навучаць». Каб быць годным даверу прапаведнікам праўды, святар павінен быць годным даверу сведкам праўды. Ён павінен прапаведаваць не сваё слова, але Божае Слова, з якога нараджаецца вера і якое можа змяніць чалавека. Святарскае служэнне прадугледжвае ўдзел у ахвяры Jesúsa Христа. Без гэтага яго прапаведавання будзе толькі праекцыяй яго самога, а не абвяшчэннем добрай навіны. Канстытуцыя Другого Ватыканскага сабору аб Божым аб'яўленні прадпісвае святарам аб неабходнасці паглыбляцца ў святое Пісанне, каб не быць пустымі прапаведнікамі Божага Слова для іншых, не будучы першымі яго слухачамі. Святар таксама пакліканы быць сведкам праўды і слугой Бога, які аб'яўляецца ў Jesúсе Христе як шлях, праўда і жыццё. Па прыкладу Jesúса Христа ён павінен не валадарыць, але служыць людзям. Быць святаром у наш час складана і нелёгка. Да секулярных тэндэнцый далучаецца фенамен хрысціянства без Христа і рэлігійная абыякавасць. У такой сітуацыі паклікання святара больш, чым калі-небудзь з'яўляецца заклікам так выконваць сваё служэнне і місію, каб яны закранулі далёкія ад Бога сэрцы людзей нашага часу, асабліва маладых. Святароў становіцца ўсё менш, а справаў больш. Але служэнне святара – гэта не проста выкананне штодзённых бягучых спраў. Існуе небяспека, што калі будзем ацэньваць яго служэнне толькі з пункту гледжання будоўлі, добры прараб, кажам, добры арганізатар, можа добра будаваць, ведае там маркі цэменту, якая цэгла, клінкерная ці не клінкеры, гэтак далей, з чаго дах лепей рабіць, гэтак далей. Таксама не з пункту гледжання ремонту, арганізацыі канцэртаў, спартовых мерапрыемстваў і гэтак далей. То тады рызыкуем думаць, што такім чынам вырашаюцца ўсе нашы асабістыя і касцёльныя праблемы. Гэта спакуса нашага часу. Бо, ведучы такі стыль жыцця, можам лёгка згубіцца ў мітусні, расчаравацца і пацярпець няўдачу. Святарскае служэнне будзе пустым, калі яно не будзе грунтавацца на малітве. Толькі жыццё ў малітве і ўгрунтаванні ў даверанай
святару місії може кинуть виклик секулярному світу, у яким пустеча і мітусня перешкоджають людям знайти сенс свого існування. Без молитви святар буде пропонувати світу костьол як чисто чоловічу установу, як некий комбінат духовних послугів. Ведаємо, комбінат бытовых услуг був колись. Не ведаем, може, ще сьогодні чи ні, був такий. Це щось інше. Костьол – це не комбінат бытовых послуг. Прийшли там, скільки їм ксьонц відправився, світла в костьолі більше чи ні, звони більше, моцніше бив, чи не так моцних, і так далі. Міністрантів много, чи нікого нема, чи один святар. Це не так. Бо костьол – це божко-чоловічий організм, і в этом треба завжди пам'ятати. Брат Сергій, праз молитву і дальше вивчення Святого Писання лепей познавай Христа, який буде натхняти себе у твоїм служенні. Тільки так станеш свідком світу, який шукає сенсу свого існування і надії, яку отримує праз віру у Єсуса Христа. Пам'ятаємо новій заповіді любові, яку Єсус дав нам під час апошньої вечері, коли встановив сакрамент посвячення. Любіте один одного, як я вас полюбив. Будь увособленням любячого і милосердного Отця, який не стомляється любити і пробачати. По прикладу асійського бідняка, склоняйся над потребуючими, з метою нести їм духовну і матеріальну допомогу. Гэтым самым будеш сприяти їх у воскрешенню з могили граху і захованню принципів соціальної справедливості. Смело обвещай правду Євангелія, яка чинить людей свободними. Живи згодно з християнськими моральними принципами і борони їх у епоху секуляризму і морального релятивізму, коли розбирається установлений Богом етичний порядок. Вірно і побожно целебрує Евхаристію і інші сакраменти, як бачні знаки небачної Божої ласки, бо вірники мають право на їх целебрацію згодно з установленими Костьолом нормами. Брат Сергій, символично, що ти становишся святаром у юбілейному годі надії. Будь пілігримом надії і дай тим, кого споткаєш у своїм служенні, надію навіть насуперек надії, як вчить святий апостол Павел. Ти вийдеш з цієї святині уже не тільки як монах, але як і святар нового заповіту. Щоб вести людей на паші Божої ласки. Люд Божий і монашська супольність капуцинів ускладають на тебе великі сподівання. Будь любячим пастирем поводле серця Єсуса. Символично і твоє прозвище – гусар, що означає кавалерійський бояр. Будь вояром у справі будови Божого володарства, оборони традиційних духовних коштовностей і обвящення Євангелія. Нехай найвищий святар Єсус Христос одарить тебе потрібними ласками і дарами для пльонного виконання місії, яку сьогодні розпочинаєш, а заступництво святого Францишка супроводжає у законним і святарським служенні. Будь гаудіум et spes, радостью и надеей Костела у Беларуси и ордена капуцинов на хвалу Бога и деля збавления людей. Амин. Дорогі сині, першим отримати посвячення у пресбітері ти повинен виказати перед народом намір прийняти цей обов'язок.
Ці хочаш нястомна выконваць абавязак святарства ў ступені прэзбітара, каб быць руплівым супрацоўнікам біскупаў у кіраванні Божым народам з дапамогай Духа Святого? Хочу. Ці хочаш годна і мудра здзяйсняць служэнне слова, абвяшчаючы Евангелле і настаўляючы ў каталіцкай веры? Хочу. Ці хочаш на хвалу Бога і дзеля асвячэння хрысціянскага народу, згодна з традыцыяй Касцёла, пабожна і з вераю цэлебраваць таямніцы Хрыста, асабліва эўхарыстычную ахвяру і сакрамент паяднання? Хочу. Ці хочаш разам з намі прасіць Божай міласэрнасці для даручанага табе народа, згодна з наказам Хрыста, нястомна трываючы ў малітве? Хочу. Ці хочаш яшчэ мацней яднацца з Христом, найвышэйшым святаром, які сябе самога склаў айцу у беззаганную ахвяру за нас і разам з ім прысвячаць сябе Богу дзеля збаўлення людзей? Хочу з Божай дапамогай. Ці абяцаеш дыяцэзіяльнаму біскупу і свайму вышэйшаму настаяцелю пашану і паслухмянасць? Абяцаю. Бог, які распачаў у табе добрую справу, няхай сам яе завяршыць. Перад кожнай важнай падзеяй Касцёл просіць святых аб заступніцтве ў Бога. Таксама і цяпер наш брат Сергей будзе ляжаць крыжом, выражаючы сваё поўнае адданне ў службе Богу. А мы, стоячы, павернутыя ў кірунку табернакуля, будзем маліцца за яго літаніяй, просячы заступніцтва ўсіх святых. Пасля гэтага адбудзецца жэст ускладання рук біскупам і ўсімі прысутнымі прэзбітарамі. Кансакрацыйная малітва, намашчэнне рук алеем і перадача келіха і патэны як сімвалаў святарства. Молімся, наймілейшы да Бога і Всемагутнага, каб шчодра надзяліў нябеснымі дарамі гэтага слугу свайго, якога выбраў для выканання прэзбітарскага абавязку. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Pater de celis Deus, Miserere nobis. Filii Redemptor mundi Deus, Miserere nobis. Spiritus Sancte Deus, Miserere nobis. Sancta Trinitas Unus Deus, Miserere nobis. Sancta Maria Mater Dei, Ora pro nobis. Sancte Michael, Ora pro nobis. Omnes Sancti Angeli et Arcangeli, Orate pro nobis. Sancte Ioannes Baptista, Ora pro nobis. Sancte Joseph, Ora pro nobis. Omnes Sancti Patriarche et Prophete, Orate pro nobis. Sancti Petre et Paule, Orate pro nobis. Sancte Andrea, Ora pro nobis. Sancte Ioannes, Ora pro nobis. Sancta Maria Magdalena, Ora pro nobis. Omnes Sancti Discipuli Domini, Orate pro nobis. Sancte Stefane, Ora pro nobis. Sancte Ignati Antiochene, Ora pro nobis.
nobis, Sancte Laurenti, ora pro nobis, Sancte Perpetua et Felicitas, orate pro nobis, Sancta Agnes, ora pro nobis, Sancte Berarde et Soci, proto martirio ordinis Serafici, orate pro nobis, Sancte Daniel et Soci, orate pro nobis, Sancti Nicole et Avelic, ceterique martyres Hierosolimenses, orate pro nobis, Sancti Petre Baptista, Paule Mici, et ceterique martyres Iaponenses, orate pro nobis, Sancte Fidelis de Singmaringa, ora pro nobis, Sancte Maximiliane Maria Kolbe, ora pro nobis, omnes Sancti Martyres, orate pro nobis, Sancte Gregori Magne, ora pro nobis, Sancte Athanasi, ora pro nobis, Sancte Basili, ora pro nobis, Sancte Martine, ora pro nobis, Sancti Cyrille et Methodi, orate pro nobis, Sancte Augustine, ora pro nobis, Sancte Antoni de Padua, ora pro nobis, Sancte Bonaventura Bagnoregio, ora pro nobis, Sancte Laurentia Brundusio, ora pro nobis, omnes Sancti Pontifices et Doctores, orate pro nobis, Sancte Benedicte, ora pro nobis, Sancte Pater Noster Francisce, ora pro nobis, Sancte Pater Dominice, ora pro nobis, Sancte Francisce Xavier, ora pro nobis, Sancte Ioannes Maria Vianney, ora pro nobis, Sancte Bernardine de Senis, ora pro nobis, Sancte Ioannes Capistrano, ora pro nobis, Sancte Petre de Alcantara, ora pro nobis, Sancte Paschalis, ora pro nobis, Sancte Leonarde, ora pro nobis, Sancte Felix Cantalicio, ora pro nobis, Sancte Josefa Leonissa, ora pro nobis, Sancte Serafina Montegranaro, ora pro nobis, Sancte Bernarde a Corleone, ora pro nobis, Sancte Crispine a Viterbo, ora pro nobis, Sancte Ignatia Santia, ora pro nobis, Sancte Ignatia Laconi, ora pro nobis, Sancte Felixa Nicosia, ora pro nobis, Sancte Francisce Maria Camporubeo, ora pro nobis, Sancte Conrada Partscha, ora pro nobis, Sancte Leopolda Castelnovo, ora pro nobis, Sancte Pia Pietrelcina, ora pro nobis, omnes Sancti Presbyteri et Religiosi, orate pro nobis, Sancta Mater Nostra Clara, ora pro nobis, Sancta Agnes Assisensis, ora pro nobis, Sancta Agnes a Praga, ora pro nobis, Sancta Margarita de Cortona, ora pro nobis,
Sancta Catarina Senensis, ora pro nobis, Sancta Coleta, ora pro nobis, Sancta Veronica de Juliani, ora pro nobis, Sancta Teresia de Avila, ora pro nobis, omnes sancte virgines et vidue, orate pro nobis, Sancte Lodovice, ora pro nobis, Sancta Elisabeth ab Hungaria, ora pro nobis, omnes sancti laici, orate pro nobis, omnes sancti et sancte Dei, orate pro nobis, ab omni malo, libera nos Domine, ab omni peccato, libera nos Domine, a morte perpetua, libera nos Domine, per incarnationem Tuam, libera nos Domine, per mortem et resurrectionem Tuam, libera nos Domine, per effusionem Spiritus Sancti, libera nos Domine, peccatores, te rogamus audi nos, ut ecclesiam Tuam sanctam regere et conservare digneris, te rogamus audi nos, ut Dominum Apostolicum et omnes ecclesiasticos ordines in sancta religione conservare digneris, te rogamus audi nos, ut hunc electum benedicere digneris, te rogamus audi nos, ut hunc electum benedicere et sanctificire digneris, te rogamus audi nos, ut hunc electum benedicere et sanctificare et consecrare digneris, te rogamus audi nos, ut cunctis populis pacem et veram concordiam donare digneris, te rogamus audi nos, ut omnibus in tribulatione versantibus misericordiam Tuam largiri digneris, te rogamus audi nos, ut nos met ipsos in Tuo sancto servitio confrontare et conservare digneris, te rogamus audi nos, Iesu Filii Dei vivi, te rogamus audi nos, Christe audi nos, Christe audi nos, Christe exaudi nos, Christe exaudi nos. Пане наш Боже, просим Тебя, выслухай нас и спошли на гэтага слугу Твоего благословления Духа Святого и моц ласки святарства, каб того, кого мы ахвяруем Тебе праз посвячение, Ты заўсёды щодро нацеліў Твоими дарами, праз Христа Пана нашего.
Будь з нами, Пане Святый Ойче, всемогутный вечный Боже, крініця чоловічої годності і давця всіх ласку. Праз Тебе удосконаливается все, праз Тебе все умацовывается. Дзеля утворення святарського народу, Ты моцою Духа Святого установив у їм у різних ступенях слугов Христа Єсуса, Твоєго Сина. Еще в часи Старого Заповіту узникли обов'язки, установленные для здійснення святих таємниців. Бо коли Ти поставив Моїсея і Аарона на чолі народу, освячать його і керовать їм, Ти обрав мужов ніжейшого стану і годності, їх поплечниками і помощниками в этой справі. Ти в пустині умацовав дух Моїсея, порадами 70 мудрих мужов, ко всіх допомогою йому лепш керовать Твоїм народом. Так і синов Аарона. До синов Аарона Ти вилив щодрую ласку, дадзену їх Ойцу, каб згодно з законом достатково було святаров для принесення в скині ахвяров, які були знаком будучих добротов. У опошні часи, Святий Ойче, Ти послав у світ Свого Сина Єсуса Христа, вестника і першосвятара нашої віри. І Он праз Духа Святого склав Тобі себе самого у безсоганную ахвяру, и апостолов, освяченных правдою, учинил супольниками своей миссии. Ты дал им поплечников, как по всем свете обвещали и здійсняли справу збавлення. Тому теперь мы просим Тебе, Пане, дай нам слабым гэтага помощника, якого мы потребуем у святарскім служенні, принятым от апостолов. Просим Тебе, всемогутный Ойче, дай гэтаму слугу Твоему годность презбітера, обновив його серце Духа Святості. Нехай он верно виконує обов'язок святарського служення другої ступені, прийняти від Тебе Божа, і прикладом свого життя сприяє виправленню звичаїв. Для нас, біскупів, нехай буде добрим супрацовником, каб слово Євангелія, яке буде ён обвіщать, праз ласку Духа Святого приносили плод у серцях людей і досягнули краю землі. Нехай разом з нами буде вірним служителем Твоїх таємниців, каб Твой народ обновлявся праз купель одрадження і живився з Твоєго алтара, каб грешники отримували поєднання з Тобою, а хворі полегку. Нехай буде в одинстві з нами, Пане, каб просить Твоєї милосердності для дорученого Йому народу і для всього світу. Таким чином, усі народи, собрані у Христі, стали Твоїм одиним народом і досягнули досконалої єдності в Твоїм володарстві. Праз Пана нашого, Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Нехай Пан Єсус Христос, якого Отець намастив Духом Святим і моцею,
аховывая Тебе, каб Ты освячал христианский народ и складал ахвяру Богу. Прими дары святого люду, принесенные для оферования Богу. Усведомляй, что будешь чинить. Наследуй тое, что будешь здійснять, и життя свое преподавляй до таємниці крижа Пана. Супокой Тобі. Глядите, як цудовна, скуштуйте, як приємна,
Веру в единого Бога. Цяпер розпочинається Euхаристична літургія. Сідайте, калі ласка.
Молитесь, браты и сестры, ко мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Боже, Ты покликал святаров для служения при святых алтарах и Твоему народу, учини ласкаво прозмоз гэтай ахвяры, каб служба Твоих обранников была завсёды Тебе досподобы и приносила тривалый плен для Твоего костела, раз Христа Пана нашого. Погад з вагами. Ого, росе герцеги. Подякуєм пану Богу нашому. Соправди годна гета і справедлива, слушна і збагавігенна, каб ми завсюди і всюди Тебе складали подяку. Пане святий Ойче, усемогутний вічний Боже, Ти праздномощення Духом Святим установив свого одинародного Сина, перша святаром нового і вічного заповіту, і наказав, каб тільки його святарство тривало у костьолі. Христос не тільки подарував откупленому народу королевське святарство, але з братною любов'ю вибирає людей, каб праз складання рук яни отримлювали уділу Його святим служенні. З Його ім'я яни відновляють ахвяру нашого откуплення і рихтують для Твоїх дітей пасхальную вечеру. З любов'ю служать яни Твоєму святому народу, живять Його Твоїм словом і умацовують сакраментами, присвячаючи своє життя Тобі і збавленню своїх братов, яни імкнуться стать подобними до Христа і завсюди свідчить перед Тобою об своей вере и любови тому. И мы, Пане, разом с усими ангелами и святыми прославляем Тебя с радостью, воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, настановляющая, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Заправди, Боже, Ти святий, і справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, дійсною моцею Духа Святого, Ти все оживляєш і освячаєш, і неспинно збираєш народ свой, кабы до сходу сонця і до заходу складав імені Твоєму чистую ахвяру. Тому в єдності з усім костьолом, у найсвятейший день з мертвих повстання Пана нашого Иисуса Христа, праз Його покорно Тебе прось молим, Пане. Освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб стали яны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказав здійснять гэтую таємницю. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вечері ўзяў келіх і падзяку табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Воезу, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего прыстя в хвале. Пане, вспоминаючи збавчую муку Твайго Сина, а так само Його цудоўнае воскресение в небо в шэсце, і чакаючи Його другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла, і прими Яго як ахвяру, якой Ты пожадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, наполненные Духом Яго Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, з біскупам нашым Іосіфам, прысутным тут біскупам Тадэвушам, з усімі біскупамі, са слугою Тваім, які сёння атрымаў пасвячэнне і стаў святаром касцёла, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Просім Цябе, Пане, няхай гэта ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, з біскупам нашым Юзафам, прысутным сярод нас біскупам Тадэвушам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Молимся, дай Царя Небесного, як нас навучив Ісус Христос. Ойче наш, Твоє єсть у небі, святися ім'я Твоє, прийди владарство Твоє, будь воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і відпусти нам провини наші, як і ми відпускаємо винуватим нашим. І не вводь нас у спокусу, але збав нас від злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дні наші, допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи
и престя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое царство и власть, и хвала навеки. А не Иисус Христа, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки векочные. Amen. Супокой погана, нехай завсёды буде з вами. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki beresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki beresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki beresz na siebie grzechy światu, a daruj nas upokojem. Ось баранок Божий, востояки бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягоною.
святится. Аллилуйя, аллилуйя. У своей любови вечной Христос нам взято скорбечный, свое тело даруя, на своей кривой частует. Ось ягнятки молодые, что пришли с радостным спевом аллилуйя, до животворной крыницы Божьим светлом осветиться. Аллилуйя, аллилуйя. Сердце стучалые от веры, анёл помсты обминает, от улады князя Севры полных просту назвавляют. Ось ягнятки молодые, что пришли с радостным спевом аллилуйя, до животворной крыницы Божьим светлом осветиться. Аллилуйя, аллилуйя. До животворной крыницы Божьим светлом осветиться. Аллилуйя, аллилуйя. Наша Пасха Иисус Христос, Божие ягня святое, люд свой кормить праздниками, что ягоды целым стали. Ось ягнятки молодые, что пришли с радостным спевом аллилуйя, до животворной крыницы Божьим светлом осветиться. Аллилуйя, аллилуйя. До животворной крыницы Божьим светлом осветиться. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Молите с неба нашего Пана, молите на вышинях небесных, молите Пана, Его анёлы, Его молите, войски ягоные. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Молите Пана солнце и месяц, молите Пана ясные зоры, молите Пана все небесы, и вы все воды, что под небесами. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Воздыхай, палить имя святое, о Пана слово все сотворил, слышано только панское имя, хвала Ягоная будет на веки.
Молимся. Милостивый Боже, нехай хвяра, якую мы склали, приняли умацуя святоров Твоих и усих Твоих слугов, как поеднанные с Тобою вечною любовью, и не могли годно служить Твоей величи, праз Христа Пана нашего. Дорогие, моя радость не ведает попросту межаў, тому дазвольце пару минут падзякі. Па-першае, пану Богу за тое, што давёў мяне да гэтага моманту жыцця, за маю гісторыю жыцця, за ўсё, што здарылася. Цяжка яму прыйшлося папрацаваць надо мной, я думаю, што яшчэ будзе працаваць. Але сапраўды яму вялікі дзякуй за прысутнасць у кожнай хвіліне майго жыцця перадусім. Бацькам, папе, маме за прыклад веры, за любоў, за братоў маіх, за Андрэя, Антошку. Мы ведаем без слоў, што мы любім адзін аднаго, нам не трэба гэтага казаць ніколі. Дзякую вам за тое, што вы з'яўляецеся самым дарагім падарункам у маім жыцці. За гэта таксама дзякуй вялікі пану Богу. Эксцэленцыя, арцыбіскуп Тадеуш, дзякуй вялікі за гэты сакрамент святарства, але так як брат Олег сказаў на самым пачатку, не сакрэт, што ўсе беларускія вернікі вельмі вам удзячныя. Я вельмі шчаслівы, што менавіта з вашых рук прыняў гэты сакрамент, таму што яшчэ перад тым, як прыйшоў ордэн, вы з'яўляліся для мяне вельмі важнай фігурай у жыцці. Памятаю першыя пілігрымкі ў Буцлаў, калі прыходзіў, і ў вашай прамове да пілігрымаў, я думаю, што кожны чакаў, калі вы скажаце «На Беларусі Бог жыве», і адказвалі, што жыве. Таксама, калі я працаваў у Маскве праз 3 гады, адзін раз пры каве у вас запытаўся, ці праўда гэта, што на вежы маскоўскай катэдры знаходзіцца ваш герб. Вы так сціпла адказалі, што так, гэта праўда. Я вам хачу сказаць, што кожную нядзелю, калі я ў Маскве хадзіў у касцёл, глядзеў на гэты герб, для мяне гэта быў кавалачак Беларусі, подых Беларусі, таму заўсёды памятаў і пра вас, і асаблівым чынам пра дом. Дзякуй таксама за ваш прыклад веры, за тое, што вы заўсёды былі побач з людзьмі. Маліліся заўсёды каля вязніцаў, таксама са святарамі на футбольнай пляцоўцы. Даеце прыклад сваім жыццём, сапраўды шчыра, ад сэрца вялікі вам дзякуй. Маім братам капуцынам, асаблівым чынам мясцовай супольнасці за арганізацыю гэтага свята. Але больш за ўсё я вам дзякую, браты на рукі гвардыяна, майго брата Андрэя, за нашу штодзённасць. За нашу штодзённасць, што можам маліцца, працаваць, адначасова вучыцца адзін у аднаго і ўзрастаць у святасці. Таксама кусташу брату Олегу, дзякуй табе вялікі за тое, што ты ёсць, за тое, што я адчуваю твою падтрымку на кожным этапе майго жыцця, таму што ты быў кусташам, калі я прыйшоў у ордэн, адведаў мяне ў пастуляце, у навіцаце, таксама як быў клерыкам, у Італіі, у Польшчы. Дзякуй табе, брат Олег, вялікі, і на твае рукі складваю падзяку ўсім нашым братам капуцынам беларусам. Асаблівым чынам хачу падзякаваць маім аднакурснікам Дам'яну, Бартку, Анджело і Джузеппе. І тут дазвольце, што пару словаў скажу на іншых мовах. Дам'яне, Бартку, хлопаки, вам bardzo dziękuję za naszą przygodę w zakonie. Za to, że jesteście dla mnie naprawdę bliscy, za nasze rozmowy, za nasze kłótnie, za to, co wszystko razem przeżyliśmy, za to, że naprawdę mogę powiedzieć, że mam o 2 rodzonych braci
więcej i to znają wszyscy, którzy pytają o moją historię życia, o moją historię w zakonie, że wy dla mnie jesteście naprawdę bardzo, bardzo, bardzo drodzy. Dzięki. Angelo, Giuseppe. Angelo, Giuseppe, vi voglio ringraziare particolarmente in italiano, soprattutto per la vostra venuta qui, ma non solo per questo, per il vostro esempio di essere frati, per la vostra dedicazione alla fraternità, soprattutto per i poveri. Voi per me siete amici di cuore, sono contentissimo, felicissimo di avervi vicino in questo giorno. Nelle vostre mani io metto l'augurio, anche saluto ai frati a Bari, specialmente a Fra Mimmo, al Guardiano. L'Italia è rimasta nel mio cuore nonostante che io sono venuto qui. Mi manca un sacco e sapete che vi voglio veramente tantissimo, tantissimo bene. Grazie. Хору, такому шматлікаму сёння дзякуй вялікі за прыгожы спеў, за барабан, за падрыхтоўку, за ўсе спевы, не толькі сёння, на Пасху, на ўсе святы. Асаблівым чынам Дамініцы і Рэне за падрыхтоўку хора. Дамініка, табе асаблівы дзякуй за падрыхтоўку гэтага свята і за тваю сяброўскую такую прысутнасць у маім жыцці. Дзякуй вялікі. Міністрантам літургічнай службы алтара на чале сёння з Мікітай. Сёння хлопцы першы раз служылі без Тимофея, без Аўгустына, без Косціка, без старэйшых міністрантаў. Ёсць яшчэ над чым папрацаваць, але ведайце, што я вам вельмі, вельмі, вельмі удзячны, ганаруся вамі і дзякуй кожнаму з вас ад кандыдаціка да Мікіты цырыманьяры. Дзякуй вялікі за службу. Маім сябрам, сяброўкам шматлікім, хто сёння сюды прыехаў, сёстрам нашым законным, асаблівым чынам сёстрам, якія працуюць у нашай парафіі, Бернадэтце, Кацярыне, Александры, за вашу штодзённую службу, за вашу паслугу, за вашу увагу, таксама уважлівасць, за нашу матчыну, апеку над намі капуцынамі і таксама ўсім сёстрам Лаўры, Мар'яне, Ане, Надзе, што на пэўным этапе нашага жыцця мы спаткаліся. Дзякуй за вашае сведчанне ў сённяшнім свеце, за прыгажосць манаскага паклікання. Няхай Бог вас аберагае, таксама адорвае новым пакліканнем. Дзякуй вялікі. Парафіяльным групам супольнасці неокатехуменальнай, ФОСу, францішканскаму ордэну свецкіх, назарытанскім сем'яў, дарагой моладзі ФМ-тау, рыцарам святога Францішка, легіёну Марыі, мужчынскаму клубу святога Казіміра, нашай медычнай групе, маці ў малітве, супольнасці Карітас. Вы з'яўляецеся нашым багаццем. Для мяне вялікае шчасце быць у гэтай парафіі. Чым магу служыць вам. Дзякуй вам таксама за сведчанне вашай веры, за вашу паслугу. І таксама не толькі парафіяльным супольнасцям, усім, хто сёння сюды прыйшоў, таму што ведаю, гэта рабочая субота, што гэта яшчэ цяжэй было прыйсці, зарганізаваць свой час. Дзякуй вялікі за прысутнасць і за вашу малітву. І на... Дзякуй. І напрыканцы хачу падзякаваць усім святарам, якія прыбылі, таксама ксяндзу Дзіме з маёй роднай парафіі са Слоніма, які сёння прыехаў да нас. Усім святарам з маладзечанскага дыяканату, святарам, якія прыехалі з Польшчы, усім прысутным сёстрам, вам, дарагія парафіяне, асаблівым чынам Валянціне ў кухні, брату Войтку, якія падрыхтавалі для вас вельмі смачны пачастунак пасля святой імшы. І парадак будзе такі, што хто захоча, можа мне нейкія пажаданні скласці. Калі мы зробім фотаздымак, у працэсе вернемся ў закрысты, я стану тут каля дэкарацыі, як мы звычайна на імянінах робім, можна будзе падысці. І ўсіх запрашаю ў бок капліцы, у капліцы, каля капліцы будзе пачастунак і невялічкая забава. Дзякуй вялікі за малітву. Няхай адудзячыць вам пан Езус і святы наш айцец Францішак.
Дорогие братья и сестры, на завершение сегодняшнего набоженства, еще можно трохи посидеть, на завершение сегодняшнего набоженства, найперше треба подякувати Богу за велику ласку нового святара. Это и он, как я уже сказал, пише историю, и сегодня в эту историю вписывается новый святар, законник, капуцин Сергей Гусар. Вельми важно, Гусар. Я ожидаю ему Божьего благословения. Віншую його сьогоднішнім днем, і щоб завжди заставався таким, яким сьогодні. Кожен з нас, святаров, добре відає першу свою імшу. Коли перший раз сказав, це моє тіло, це моя кров. Не його тіло, не його кров, але тіло Ісуса Христа, кров Ісуса Христа, Евхаристія, як хліб вічного життя. І нехай завжди це таке відчування буття святарством супроводжає тебе на всім твоїм житті. І як пам'ятати в сьогоднішнім дні, так само хочу уручити одразу документ, не треба оставляти у далекий ящик, як говориться, на латинській мові він написаний. Тут написано, що сьогодні в цьому костелі відбулися святарські посвячення диакона Сергея Гусара. И это память, и не только память, а документ об том, что он справді является святаром. Еще раз, як сказав уже, прошу не только аплодисментами его вітать, але любить и жаловать. Коли, будучи папа Святий Пій X, став біскупом, він приїхав до своєї мами в свій родний дом і сказав: мамо, погляди, як я тепер виглядаю, які мої одягнення біскупські, тут піуска, тут криш, тут перстенок біскупський і так далі. А мама на його погляділа і сказала: син мой, ко мне було б моєго перстенка и твоего папы перстенка, твоего таты, то не было бы тебе, не было бы этих прихожих оденнев, бискупских оденнев. Ко мне было бы батьков, святара, нового уже святара, його сьогодні серед нас не було би. Дякую вам за цей переказаний Божий дар життя, за християнське виховання, за те, що подрихтували його до того, щоб він почув голос кличучого його пана і сказав: «Вот я, пане, пошли мене». Низький вам поклон. Дякую ордену капуцинов за те, що вони подрихтували, цю сферу формували, пройшов всю формацію, так само всім тим навчальним установам, у яких він вчився. Він тільки таким маленьким зростом, але вельми мудрий, він много школ пройшов і мову відає, і так далі. Це треба було подрихтувати, це все формація. Це велике дякую всім, напевно, буде доброю допомогою не тільки для ордена капуцинов, але так само і для всієї костюльної супольності тут у Білорусі. Дякую святарам, які концелебрували со мною цю святу імшу, літургічної служби, алтара. Ну, добре подрихтовані. Я вже неоднойче казав, що саме головне, коли служить біскуп, то це, щоб біскупа не перекулить коли алтара. Не перекулили, не вдалося. Це означає, що добре подрихтовані. Дякую вам. Дякую так само для хору, який нам допомагав сьогодні молитися. І консекрованим особам, всім тим присутнім тут, гостям з Польщі, гостям з Італії, і вам, дорогі брати і сестри. Святар вибраний для народу і для народу поставлений. І нехай у нас, як мага більше, буде таких днів, як сьогоднішній день, таких святів, як сьогоднішнє свято, як це свято, яке ми сьогодні святкуємо, свято народження нового святара у октаву, воскресення Ісуса Христа, допомогло нам самим през його служення, про служення інших святарів, консекрованих особів, імкнутися до нашого духовного увоскрешення. І нехай нам усім у гэтым благословить Бог. Дякую ще раз усім. Прийміть благословення.
Бог, який заснував костьол, їм керує, нехай завсюди туляє тебе своєю ласкою, каб ти вірно виконував святарський обов'язок. Нехай Он сам учинит тебе в свете свідком і слугою боской любові і правди, а так само верним служителем поєднання. Нехай Он так само учинит тебе правдивим пастирем, каб ти давав вірникам хліб живий і слово життя для умацування їх у єдності тіла Христового. Вас усіх тут присутних нехай благословить Бог усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Иди час упокой Христа, аллилуйя, аллилуйя. Дякуєм Пану Богу, алелуя, алелуя. Тепер відбудеться коротка фотосесія. Всі робимо здимок з усіма святарами, потім святарі трошки одійдуть. Я попрошу так само батьків прийти разом з вами здимок. Дякую. Нехай благословляє тебе Пан, і оберігає тебе. Нехай Пан розпромінить своє обличчя над тобою і одорить тебе ласка. Нехай Пан скерує на тебе свой погляд і одорить тебе мира. Нехай благословляє тебе Пан і оберігає тебе. Нехай Пан розпромінить своє обличчя над тобою і одорить тебе ласка. Нехай Пан скерує на тебе свой погляд і одорить тебе мира. Нехай благословляє тебе Пан і оберігає тебе. Нехай Пан розпромінить своє обличчя над тобою і одорить тебе ласка. Нехай Пан скерує на тебе свой погляд і одорить тебе мира. Нехай благословляє тебе Пан
Это что?